Жыхарка вёскі Пеляса Воронаўскага раёна пры распальванні печы атрымала апёкі 40% цела і атрушванне прадуктамі гарэння. Брыгадай хуткай дапамогі жанчына дастаўлена ў рэанімацыйнае аддзяленне ЦРБ. Стан пацярпелай ацэньваецца як цяжкі. 61-гадовая гаспадыня, каб распаліць печ, вырашыла скарыстацца бензінам. Адбылася ўспышка пару вадкасці, з-за чаго на жанчыне загарэлася вопратка. Пацярпелая паспрабавала самастойна справіцца з агнём, здолела выйсці на вуліцу, дзе папрасіла суседку выклікаць МНС. Выратавальнікі ліквідавалі пажар. Агонь паспеў пашкодзіць падлогу, засталіся закурадымленыя сцены і столь, пашкоджана маёмасць. За 8 месяцаў гэтага года ў вобласці за парушэнне правілаў уладкавання і эксплуатацыі печаў адбылося ўжо звыш 70 пажараў.